Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце, і я, яго вядоўца Наста Печанькова. У беларускіх установах адукацыі дэфіцыт кадраў. Перад пачаткам навучальнага года не стае больш за 900 настаўнікаў і амаль 2000 педагогаў. Вольнымі застаюцца вакансіі як тых, хто выкладае канкрэтныя прадметы, гэтак і педагогаў-арганізатараў, сацыяльных работнікаў, дэфектолагаў і псіхолагаў. Кадравыя праблемы існуюць ва ўстановах і вышэйшай адукацыі. Там бракуе 556 выкладчыкаў. Пры гэтым заробкі, што прапануюць спецыялістам, рэдка калі перавышаюць 1000 рублёў. Напярэдадні на рэспубліканскім педсавеце міністр адукацыі Андрей Іваніц заявіў, што сёлета не стае і студэнтаў. Недабор у асноўным на сельскагаспадарчыя ды інжынерныя спецыяльнасці склаў каля 870 асобаў. Беларуса, якому міграцыйная служба Швецыі адмовіла ў прытулку, затрымалі па вяртанні на радзіму. Паводле шведскага радыо мужчыну ўзялі проста на мяжы і адправілі ў мінскі СІЗА. Затрыманы беларус прыбыў у скандынаўскую краіну 2 гады таму разам са сваёй маці. Абое прасілі палітычнага прытулку праз удзел у паслявыбарчых пратэстах у 2020-м. У адпаведнай заяве пазначылі, што ў Беларусі на іх завялі крымінальную справу. Швецыя ж адхіліла іхную заяву яшчэ летась, а на мінулым тыдні мужчыну разам з маці дэпартавалі ў Беларусь. Цяпер беларус за кратамі, а лёс ягонай маці невядомы. Паводле прадстаўніка народнай амбасады ў Швецыі Дмітрия Вассермана летась больш за 100 беларусаў папрасілі статусу уцекача ў Швецыі, аднак атрымалі яго толькі 3. Вінаватыя заходнія санкцыі. Гэтак чыноўніца беларускага міністэрства замежных справаў патлумачыла, чаму беларускія консульствы перасталі падоўжваць тэрміны дзеяння пашпартоў беларусам, якія знаходзяцца за мяжою. Тэза прагучала падчас выступу сталай прадстаўніцы Беларусі пры аддзяленні Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў Ларысы Більскай на паседжанні камітэту ААН у справе правоў людзей з інваліднасцю. Маўляў, праз санкцыі захаду пашпарты і дакументы, што пацвярджаюць асобу, проста немагчыма своечасова даставіць у консульства Беларусі за мяжою. Більская дапусціла, што гэта часовае рашэнне, якое калі-небудзь будзе адмененае. У Парыжы ўрачыста адкрыюць паралімпійскія гульні. У спаборніцтвах у 22 відах спорту возьмуць удзел амаль 4500 спартоўцаў з больш як 180 краінаў свету. Беларусь жа рэпрэзентуюць толькі 8 паралімпійцаў. У плаванні акрэдытавалі іграбойку Максіма Вашкевіча, Настасю Зудзілаву, Яўгена Кавалёнка, Дмітрия Салея і Ягора Шчалканова. Уладзіслаў Грыб выступіць у лёгкай атлетыцы і кіданні клаба. Лізавета Дабравольская у лёгкай атлетыцы і кіданні кап'я. Абмежаванні для нашай краіны такія ж, як і падчас правядзення звычайнай алімпіяды. Нейтральны статус і сцяг, пропуск цырымоніі адкрыцця, а таксама адсутнасць радка ў агульнакамандным заліку. Затрыманы ў Францыі стваральнік тэлеграму Павел Дураў імаверна наведваў Беларусь у 2014 годзе. Паводле кіберпартызану звесткі пра чалавека з такім жа імем і датаю нараджэння, як у знанага прадпрымальніка, ёсць ва ўзламанай імі базе «Пасажыр плынь». Паводле інфармацыі з базы, Дураў прабыў у Беларусі 2 дні. Гэты візіт нідзе не анансаваўся і ніяк не падсумоўваўся. Існуе імавернасць, што Павел Дураў гэткім чынам заязджаў у Расію. Тады базы памежнікаў дзвюх краінаў яшчэ не былі сінхранізаваныя. Менавіта ў 2014-м бізнесовец з'ехаў з Расіі са словамі, што пасля адмовы супрацоўнічаць з расійскімі ўладамі яму больш няма дарогі назад. У сваю чаргу выданне «Важныя історыі» высветліла, што з 2015 года Павел Дураў бываў у Расіі больш за 50 разоў. У Польшчы трываюць пошукі аб'екта, які заляцеў на тэрыторыю краіны пасля масаванага расійскага абстрэлу ўкраіны 26 жніўня. У пошуках задзейныя 100 вайскоўцаў, конныя патрулі і беспілотнікі. Атрыманыя радыёлакацыйныя звесткі сведчаць, аб'ектам, што парушыў паветраную прастору Польшчы, хутчэй за ўсё ёсць расійскі дрон. Ён прыляцеў над польскую тэрыторыю 25 кіламетраў, пасля чаго знік з радару. Мяркуецца, што ён упаў беспасярэдне ў Польшчы ці паспеў пакінуць яе тэрыторыю. Да 4 асобаў павялічылася колькасць ахвяраў расійскага удару па гатэлю ў Крывым Розе. 26 жніўня ў 4павярховы будынак трапіла расійская ракета. Яшчэ 5 асобаў атрымалі раненні рознай ступені цяжкасці. Дзякуючы працу ратаўнікоў шмат гасцей гатэлю ўдалося ўратаваць. У выніку расійскага абстрэлу ў Крывым Розе таксама пашкоджаныя крамы, шматпавярховікі і аўтамабілі. У Расіі палае чарговая нафтабаза. У Каменскім раёне Растоўскай вобласці, верагодна, у выніку атакі украінскіх беспілотнікаў загарэліся рэзервуары камбінату «Атлас». Прадпрыемства спецыялізуецца на захоўванні нафтапрадуктаў, у тым ліку дастаўляе іх на патрэбы расійскага войска. У сваю чаргу расійскае міністэрства абароны рапартуе пра 12 збітых украінскіх беспілотнікаў над расійскую тэрыторыю за ноч. У той жа Растоўскай вобласці ўжо 10 дзён не могуць пагасіць пажар на нафтабазе ў Пралетарску, які пачаўся пасля атакі украінскіх дронаў.
Литовские мытники выявили черговую контрабанду на контрольно-пропускным пункте Медининкай. Нелегальный товар был у пассажирском автобусе, что рухался с Менску у Вильнюс. Гэтак у кіроўцы автобуса сконфисковали 8 блоков, ці 80 пачек цыгаретов. На мужчину склали протокол об административном правопорушении. Однако подчас далейшага догляду памежники знайшли больш незвычайную контрабанду – наявные гроши разных краинов свету. Сярод их 500 тысяч российских рублей, больше за 242 тысячи новых туркменских манатов, амаль 10 тысяч гамбийских даласі, 200 евро и 200 брунейских сенов. Банкноты заховывалися у баку рукамыйніка. У выніку автобус затрымалі, по факте контрабанды распачалі расследование. Режим не спыняе палітычных рэпрэсій. До 7 гадоў калоніі пагражае Алені Тапарковай. 54-гадовую мянчанку судзяць, імаверна, за дапамогу палітычным вязням. Спадарню Алену абвінавачваюць у спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Працэс над зняволенаю пройдзе 5 верасня у Менскім гарадскім судзе. Справу разгледзіць Святлана Макарэвіч, вядомая палітычнымі выракамі. У Осіповічах двое дзяцей атрымалі апёкі цела праз неасцярожнае абыходжанне з газавым балонам. Няпаўнагадовых шпіталізавалі. Хлопцы 12 і 14 гадоў чысцілі ровар у гаражы аднаго з кааператываў. Пакуль адзін з іх наліваў бензін, другі надумаў пагуляць з партатыўным газавым балонам, які знайшоў у памяшканні. У выніку выбуху парапаветранай сумесі пачаўся пажар. На дзецях загарэлася адзенне. Пагасіць агонь дапамаглі відавочцы. Звестак пра стан хлопцаў не паведамляюць. Цяпер МНС ладзіць правяранне па факце здарэння. Праблемы для кіроўцаў і пешаходаў, калапс грамадскага транспорту, падтапленне рагу рэвалюцыйнай, інтэрнацыянальнай і на Нямізе. Напярэдадні ў Менску прайшла моцная залева. Паводле сталічных чыноўнікаў, у Менску прыблізна 100 уразлівых для патаплення месцаў. Цяпер жа, маўляў, трывае мадэрнізацыя ліўневай каналізацыі. У адпаведную праграму на сёлета залучаныя калектары на вуліцы Танка, Богдановича, Аранжарэйны, Ліпкнета і монтажнікаў. У Мінску прэзентавалі новую ідэалагічную стужку беларусфільму «Культурны код». Карціну пра дзяржаўныя сімвалы, герб, сцяг і гімн стварылі на замову Міністэрства культуры да Дня народнага адзінства. Стужка «Культурны код» – другая праца маладога рэжысёра беларусфільму Кирилла Халецкага. Мы сделали этот фильм за лето. Это очень быстро, но несмотря на все, мы, мне кажется, сделали очень достойный продукт, который хотелось бы, чтобы видели как можно больше людей. Прэм'ера ў кінотэатрах адбудзецца 5 верасня. Паводле генеральнага дырэктара беларусфільму Юрыя Алексея, фільм таксама пакажуць ва ўсіх установах адукацыі і на кожным прадпрыемстве краіны. Такім чынам чыноўнік плануе, цытата, прапагандаваць культурныя каштоўнасці Беларусі. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя навіны дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.